Дзень нараджэння Стрэшына пачаўся з памяці. Традыцыйна ў гэты дзень стрэшынцы праходзяць да галоўнага мясцовага мемарыяла, каб аддаць даніну памяці воинам-вызволителям. Традиционно он начинается из возложения цветов на братской могиле. Это как дань памяти и уважения тем, благодаря кому мы живем под мирным небом. Яшчэ адзін нязменны атрыбут свята ў Стрэшыне – спорт. Самай раніцай у мясцовай школе кіпелі страсці. У спартыўнай зале прайшла таварыская сустрэча па валейболе паміж камандамі моладзевага савета і жыхароў пасёлка. А на новай шматфункцыянальнай пляцоўцы сваю праграму правялі трэнеры аддзялення футболу Жлобінскай дзетска-юнацкай спартыўнай школы. Приехали ребятам показать мастер-класс ведения мяча на новой площадке. Площадка очень хорошая. Вот сейчас посмотрим детей таланты и будем себя приглашать в детскую юношескую школу города Жлобина. Мастер-класс мне очень понравился. С помощью него я очень много нового узнаю, и мне легче становится теперь забивать голы по фишкам. А далей свята цалкам змясцілася на пляцоўку Стрэшынскага дома культуры. Тут разгарнулася выстава падвор'яў. Адным з самых буйных стала падвор'е Стрэшынскай сярэдняй школы, якая паспрабавала перадаць атмасферу савецкага часу. Тут і клас, як раней, і сталовая з савецкімі смакавітасцямі, смажанкамі, арэшкамі са згушчаным малаком, пиражкі з павідлам. Вспоминаем, как была советская школа. У нас ребята с советской школы здесь в школьных платьях. Дети современные, современный этикет. Как бы пионеров не забываем. Это прошлое. Даже видите на столе дневник 71 года. Не у каждого он сохранится, но мы, тем не менее, храним историю, тетради и отметки. А еще у нас школьный буфет, который был в советское время. Не у каждого вы его увидите и сами помните. Мы готовили, старались вам ушиться славную. Ведь сегодня вы у нас, наши гости главные. А вось і галоўная страва свята. Кожны жадаючы тут мог паспрабаваць смачную юшку по-стрэшынску. Мы идем за ухой, потому что сказали, буквально сейчас она будет готова. Не только за ухой, но и за блинами вкусными. Кульмінацыя свята стала вялікая канцэртна-інтэрактыўная праграма ад Стрэшынскага дома культуры. Творчыя нумары, конкурсы капялюшаў і веераў. І, вядома, дыскатэка ў рытме свята сталі яскравым фіналам гэтага незабыўнага дня. За этот год на самом деле преобразилось много чего. Одно из важных, что я могу сказать, даже на нашей улице сделали нормальную дорогу, положили асфальт. Школу отремонтировали, сегодня играл там в волейбол. Вот. Полностью спортзал обновился. Поменяли все окна. Галоўным падарункам да дня нараджэння стала маштабнае абнаўленне самого Стрэшына. У 2025 годзе тут капітальна адрамантавалі практычна ўсе сацыяльныя аб'екты. Прывялі ў парадак дарогі і ўстанавілі пляцоўкі для адпачынку. Так што свята гэта не толькі адзін дзень у горадзе, а новая якасць жыцця, якая цяпер акружае стрэшынцаў кожны дзень. Дар'я Дрожжа, Уладзіслава Галабокіна, Сергей Калацэй, тэлерадыёкампанія «Гомель».